У эфіры праграма «Навіны час мясцовы», у студыі Інна Пудакевіч. Вітаю вас і галоўныя тэмы сёння. Моц уяднанні. Маладзечынская раённая арганізацыя «Белая Русь» павіншавала 4 матуль, якія нарадзілі сваіх дзетак у Дзень незалежнасці краіны. Уборка не за гарамі. Важныя пытанні па арганізацыі работ на жніве і сяўбе азімых разгледжаны на сумесным чарговым пасяджэнні кіраўніцтва райвыканкама і дэпутатаў раённага савета. Маладзечынскія служителі мельпамены рыхтуюцца пакараць новыя тэатральныя падмосткі. Ужо заўтра акцёры мінскага абласнога тэатра «Лялек Батлейка» адправяцца ў Віцебск на славянскі базар. Моц уяднанні. Маладзечынская раённая арганізацыя «Белая Русь» павіншавала 4 матуль, якія нарадзілі сваіх дзетак у Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь і ўручыла ім падарункі. У віншаваннях прыняла ўдзел і дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович. У рэспубліканскім маштабе акцыя «Белая Русь» з любоўю да дзяцей праводзіцца арганізацыйнымі структурамі з 2009 года. Тэму працягне наш корэспандэнт. 3 дзяўчынкі і 1 хлопчык з'явіліся на свет у маладзечынскім раддоме 3 ліпеня, тым самым аб'яднаўшы Дзень незалежнасці ў свята дзяржаўнае і сямейнае адначасова. У Лізаветы Станкевіч, Аліны Васільчык і Марыны Язерскай немаўляты сталі другімі дзецьмі ў сем'ях. У Ірыны Ляшкевіч першанец. Самыя шчырыя словы пажаданняў ім адрасавала дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович. Мы очень рады, что вот вы такие молодцы. Во-первых, очень мужественные, потому что родить ребенка, вот кто-то думает, что это очень просто. Нет, это не просто. А дальше воспитать это еще сложнее. И мы рады, что у вас, вот, у многих это вторые детки. Поэтому мы вас поздравляем. Поздравляем, и я думаю, что никогда ваши детки не забудут, в какой день они родились. Я думаю, что вы им будете об этом напоминать. Падарункі ад парламентарыя і раённай арганізацыі «Белая Русь» віноўнікам урачыстасці і ўрачам. Госці пажадалі дзеткам расці здаровымі, шчаслівымі і радаваць сваіх бацькоў, а татам і мамам выхаваць сапраўдных грамадзян нашай краіны. Искренне вам желаю, чтобы они выросли не только, чтобы гордились мамы, родители гордились своими детьми, но гордился и город, и район, и наша вся республика. Пакуль мамы атрымлівалі падарункі і прымалі віншаванні, усе малышы спалі ціха, мірна, усміхаючыся ў снах. Між іншым цікавая дэталь. Марына Язерская, жыхарка Астраўца, і за першым, і за другім дзіцем прыязджала спецыяльна ў маладзечынскі раддом. Первому моему ребенку почти 8 лет. Девочка зовут Ира. Была здесь тоже, поэтому решила и второй раз здесь. Ну, в врачах все хорошо, мне нравится уход и отношения тоже. Усіх мамаў чакаюць дома блізкія і родныя. Для новых членаў сям'і і грамадства падрыхтавана ўсё неабходнае. І першыя фотаздымкі ўжо таксама адпраўлены дамачадцам. А падарункі ад парламентарыя Людмілы Кананович і актывістаў «Белай Русі» сталі прыемным сюрпрызам для малышоў і мамаў перад выпіскай. Счастье это огромное, а во второй раз это вообще счастье. Я думаю, все это мамы чувствуют. Особенно, когда вот первый раз видишь, когда показывают, дают, это вообще это аж до слез такая радость. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Уборка не за гарамі. Важныя пытанні па арганізацыі работ на жніве і сяўбе азімых разгледжаны на сумесным чарговым пасяджэнні кіраўніцтва райвыканкама і дэпутатаў раённага савета. Ва ўсіх гаспадарках распрацаваны графікі рамонту тэхнікі, рыхтуюцца пляцоўкі для часовага захоўвання збожжа. Праводзіцца санітарная апрацоўка складскіх памяшканняў. На перыяд уборкі на базе маладзечынскага райаграсервіса створаны 2 мабільныя групы, якія аператыўна дапамогуць разабрацца з непрадбачанымі паломкамі тэхнікі на палях. Сёлета на жніве будут задейничаны 78 комбайнов. При благоприятных погодных условиях зерновых и зернобобовых культур мы должны убрать за 20 рабочих дней при средней выработке на 1 комбайн 11,7 гектаров. Или за день всем районам мы должны убирать 916 гектаров. В том году мы убрали урожай за 17 рабочих дней. Поэтому, хоть и площади дополнительные, мы за 20 рабочих дней должны собрать весь урожай, что реально у нас выполнимо. Асаблівая ўвага захаванню тэхналагічнай дысцыпліны на ўсіх этапах работ. Удзельнікі жніва павінны ведаць свае дзённыя заданні, умовы працоўнага спаборніцтва і матэрыяльнага захвочвання. Таксама цяпер у гаспадарках вядзецца падрыхтоўка тэхнікі да асенняй пасяўной азімых культур. Іх плошчы сёлета павялічаны і пад зерневыя, і пад рапс.
Бяспека на ўборцы – пытанне актуальнае. Збор ураджаю – фінальны этап у сур'ёзнай і працаёмкай працы вялікай колькасці людзей, якая ўзяла свой пачатак яшчэ восенню ў час пасадкі некаторых азімых збожжавых. Разам з тым, невыкананне правіл пажарнай бяспекі можа прывесці да страты матэрыяльных каштоўнасцяў, павелічэння тэрміну сельскагаспадарчых работ. Работнікі Маладзечынскага райаддзела па надзвычайных сітуацыях на чале з начальнікам Дзянісам Ушацкім правялі абследаванне збожжаўборачнай тэхнікі і месцаў захоўвання перапрацоўкі збожжа, забяспечэнне першаснымі сродкамі пажаратушэння. Былі правераны іх колькасць і спраўнасць. Работнікі паказалі свае навыкі і ўменне карыстацца вагнетушителямі. Таксама праведзены супрацьпажарныя інструктажы з працаўнікамі, занятымі ва ўборачнай кампаніі ўсіх сельскагаспадарчых прадпрыемстваў і арганізацый Маладзечынскага раёна. У сцёкавы калодзеж паблізу амфітэатра трапіла качка з качанятамі. 9 птушанят апынуліся ў зняволенні. Гэта ўжо другі выпадак у гэтым годзе. Мяркуецца, што качанят змывае ў шасцікантовік патокам. Калі ўключаюць фантаны ці ідуць дажджы, вада ў возеры прыбывае. На месца здарэння прыехалі работнікі вадаканала, якому, дарэчы, і належыць канструкцыя і возера. На дапамогу прыйшлі спецыялісты Маладзечынскага горрайаддзела па надзвычайных сітуацыях, якія вылавілі качанят і выпусцілі іх на суседняе возера, каб выключыць траплення птушак у калодзеж зноў. Цяпер разглядаецца пытанне аб прыняцці неабходных мер і магчымай усталёўцы дадатковых канструкцый на аб'ект. Адчуць сябе сапраўдным журналістам. На базе цэнтралізаванай клубнай сістэмы вось ужо 3-й год існуе дзіцячая тэлестудыя «Люстэрка» пры народнай тэлестудыі «Наш час». Асновы тэлежурналістыкі тут асвойваюць каля 20 хлопчыкаў і дзяўчынак. Юныя таленты вучацца рабіць монтаж сваіх сюжэтаў і працаваць у кадры. Выязджаюць на здымкі праграм і ўсё больш упэўнена заяўляюць пра сябе на розных конкурсах. Зусім нядаўна прынялі ўдзел у фестывалі дзіцячай журналістыкі ў Кіеве, дзе сталі адзінымі прадстаўнікамі Беларусі. Са сталіцы Украіны прывезлі 2 дыпломы. За лепшы фотарэпартаж пра гэты старажытны горад і за арыгінальны сюжэт справаздачу пра дні творчага форуму. На днях юныя тэлежурналісты вярнуліся з польскай лодзі і зноў з перамогай. Гэта той выпадак, калі прыемнае ідэальна сумяшчаецца з карысным, бо з кожнай паездкі дзеці прыводзяць не толькі цікавыя ўражанні пра новыя гарады і краіны, але і дасканальваюць сваё майстэрства. Мы побывали в историческом комплексе «Киевская Русь», в котором проходил чемпионат мира по средневековым боям. В них принимало участие 43 страны. И мы очень рады, что мы увидели это мероприятие. Также в этом же комплексе проходил квест, в котором мы участвовали вместе с Кривым Рогом. Я сделала себе сувенир, монетку. Там можно было выбрать формочку и положить туда монетку. И там дядя вам выбивал узор, который был нарисован. А маладзечынскія служителі мельпамены рыхтуюцца пакараць новыя тэатральныя падмосткі. Ужо заўтра акцёры Мінскага абласнога тэатра «Ляляк-Батлейка» адправяцца ў Віцебск, каб узяць удзел у 28-м міжнародным фестывалі мастацтваў «Славянскі базар». На судах гледачоў лялечнікі прадставяць эксперыментальны спектакль «Сёстры Граі». У канцы мінулага года ён на нацыянальнай тэатральнай прэміі быў прызнаны лепшым спектаклем тэатра «Ляляк». Дарэчы, за 25 гадоў працы «Батлейкай» створана больш за 40 спектакляў. Творчы калектыў неаднаразова атрымліваў прызы на міжнародных фестывалях тэатраў «Ляляк» Беларусі, Расіі, Малдовы, Украіны, Літвы, Германіі, Італіі, Сербіі, Польшчы. Навіны спорту. ФК «Маладзечна», удзельнік чэмпіянату Беларусі па футболе сярод каманд другой лігі, у гэту суботу прымае клуб «Вікторыя» Марина Горка. Пачатак матчу ў 15:00 на гарадскім стадыёне. Прыходзьце падтрымаць сваю каманду. На сёння гэта ўся інфармацыя. Эфір працягне прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы.